Інцыдэнт адбыўся 2 верасня а 6:30 вечара. Дзмітрый Сакалоў кажа, нецвярозага ўбачыў адразу, калі выязджаў з двара. Звярнуў увагу на пабіты бампер і капот таксі. Я его решил пропустить, он поехал навстречу, и когда мы разминулись с ним, я заглянул в окно, и было видно, что водитель в неадекватном состоянии, водители, пассажиры. Таксі на сваім шляху сутыкнулася з прыпаркаваным аўтамабілем, пасля паехала назад. Як толькі аўто спынілася, берасцеец падбег да машыны і адабраў у вадзіцеля ключы. ДАІ выклікала жонка Дзмітрыя. Дарэчы, чымсьці асаблівым свой учынак мужчына не лічыць. Это нормальная ситуация, если это твой двор, тут гуляют друзья твоего сына, твои хорошие знакомые, и ты понимаешь, что человек пьяный сюда заехал на машине, да что угодно может произойти. Падчас медыцынскага агляду ў крыві таксіста выяўлена каля 2,5 праміле алкаголю. Вадзіцельскіх правоў яго пазбавілі. Супрацоўнікі ДАІ канстатуюць, сёлета гэта ўжо сёмы вадзіцель таксі, затрыманы падчас нецвярозага ваджэння. Але і лік брастаўчан, пільных і неабыякавых, таксама становіцца больш. Люди молодцы, они не боятся, они наоборот стараются оказывать всяческое содействие в задержании нетрезвых водителей, в задержании нетрезвых пешеходов, изъятии таких же пешеходов с проезжей части. Благодаря таким людям на сегодняшний момент дороги наши становятся более безопасными. Ці быў у гэты дзень вадзіцель таксі на маршруце, зараз высвятляе транспартная інспекцыя. Евгения Мороз, Тигран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».